Сядай на свое место. Признайся, Михась, тебе не шкода меня, а? На, тримай кубочек, попей квас. Что зрэшты здарылася, старина? Ты что, знал, чымся незадоволены, а? Да так. Загонял ты меня сегодня. Кинокамера на плече сдается пудовой гирой. Ну, вось ты про что. Так, литература и мастацтва. Я згоден. Здымки были не из легких. Лёс верхнего города. Але стаміўся ў лічэнні ты один. Серёг, а? Я таксама, здаецца, не ляжаў. Угу. А можа, яно і лепш было б, каб ты... Ну, ведаеш. Ты разумееш, што ты гаворыш? Ці ты, можа, ўжо мяне з рэжысёра не лічыш, а? Можа, сяброўства маё табе не патрэбна? Ну, если скажи мне, чему сегодня на здымках у тебя был таки постный твар, а? Я ж тебя просил, я тебя попереджу, а ты нават и бревом не повел. Сережа, с таким настроем не фильм здымать, а собакам хвосты крутить, пробач. Табе зразумела была моя пропозиция. Ты чего ж ты хотел табе? Ці ты думаешь, я як оператор и думки свои не могу иметь? Нет, можешь, никто не забороняет. Только твоя пропанова на гэты раз, ці пропозиция, як ты кажешь, глубоко помилковая. Може і так. Хай себе. Але чому было не паспрабаваць? А там разобрались. У нас няма часу на гэта. Работа вельмі адказная. У нас вся работа отказная, не першы раз чую. Сергей, таких фильмов еще никто не здымал. Ну и что? Ну як гэта, ну и что? Послухай, ты про кожны наш сумесны фільм свой час говорил то же самое. Але гэты асаблівы, ні на які не падобны, гэты павінен пабіць усе наши ранейшыя прызы лаўрэацтва. Ну, меркуючы по тому, як мы сегодня здымали. Значит, ты наўмысна пайшоў на гэта, Сергей? Не, просто у меня не атрымалася, ты ж гэта бачыў. Так, бачу. Ну ты ж ведаешь, калі у меня не атрымліваецца, значит, штосьці дзесьці не так. Не так, скажи прямо с режиссурой, не так. Я тебе говорю уже. Ага, значит, не отступаешь, стоишь на своим? Стою. Угу. Я не хотел здымаць, ты вымусіў меня, и пасля гэтага яшчэ... Я думал, ты хоть у працэсе зразумееш ты. Ну, як бачиш. Ну что ж, паўторым здымкі. Але я тебе пераканаю, будем шукаць ісціну далей по ходу. Хотя часу у нас на гэта нема. Не раю. Тут сам принцип. Ты забываешься. Твоя Слушай, не пары гарачку, а? Давай спокойно во всем разбираемся. Добро. Давай. Выкладывай свою платформу. Давай. Я постараюсь зразумець. Не ўпершыню. Ну, вось гэта ўжо іншая размова. У мяне прапанова. Улічваючы, што мы стаміліся і ледзь не пасварыліся, пастаў каву. Згоден. Давай. Слухай, Серега, откажи мне. Тихо, Михась. Тихо, я молчу, як рыба об лёд. А что такое? А куды гэта ты, чорт вусаты, калі не сакрэт, так пільна ўзіраешся? Каго гэта ты там высачыў? А ну, прызнавайся. Дивись, бачиш, вон тую дзяўчыну. Як же. Зразумела. Что тебе зразумела? Знакомая картинка. Ты хочешь сказать... Старина, я хочу сказать, что одлеглость помеж лавочкой, на якой она сядзіць штодзень, и окном моей кватэры
не такая уже и вялікая. Гадзінамі на лаўцы? Адна? Адна. І гэта цябе не здзіўляе? Мяне здзіўляе больш яе рэдкая прыгажосць. Ну і тое, як яна апранута. Ну што ж, магчыма, не варта было яе так экстравагантна падкрэсліць сваю прыгажосць. Навошта, калі яе ў дзяўчыны без таго хапае. Але ж мода, густы. Куды ад гэтага дзецца? Гэта толькі нам з табой здаецца. Каму здаецца? А каму і не, я ўпэўнены, што яна... Зрэшты, мне ўзнікла цудоўная ідэйка. Толькі адно прашу, стары, не перашкаджаць. Ты куды, Міхась? Прошу не перешкоджать, чуешь? Добрый день. Я присяду тут, можно? Вон, свободная скамейка. Да не, ну вы дозвольте, калі ласка, мне трэба вам еще это сказать. Ну, сядьте, ну. Шапай мяне. Сядьте, ну, добра, вы даруйте, можа, сапраўды гэта і бестактоўна. Да, сапраўды. Мне здаецца, вы зусім не умеете курыць. Что? Угу. Так я вам и поверила. Ходят тут усякие, да яшчэ павучаць спрабуюць. Да не, ну пры чым тут павучаць? Просто, ну так здарылася. Некалькі дзён я назіраю за вами, і ў вашых вопытах з курэннем не бачу ніякага прагрэсу. А дзяўчыне з вашай знешнасцю, між іншым, лепш не рабіць таго, чаго яна не ўмее. Что, сачыць за мной Да, поставили? дзеля Бога. Стой, ну, стойте, вы... Пустите руку. А вы мяне заінтрыгавалі. Не, сапраўды. Няўжо сучасная дзяўчына здольная перажываць? Ну, што ў вас магло здарыцца? З бацькамі пасварыліся? Хлопец пацалаваўся не з вамі, а з вашай сяброўкай. Дык па нашым жа часе гэта дробязь. Усё? Копите. Ну, я... Выбирайте для ваших нахабных допытаў іншую ахвяру. Помыйка и плешка побач. Ну, супакойтеся. Супакойтесь, ну прашу вас, я жыву насупраць. Да не, ну правда, вунь мае вокна на 3-м паверсе злева. І якраз у гэты час я вяртаюся з работы, іду есці, выглядаю в акно. А тут у скверы гэтай парой звычайна сядзяць толькі старыя. Але вось ужо 3-й дзень, хвілінку, так. З'яўляецеся вы, і такая юная і прывабная. Ну и что далее? Далей вы ніводнай цыгареты не можете дакурыць до конца, толькі запалкі дарма пераводзіце. Не, спачатку я думаў, што вы кагосьці чакаеце. Мне хацелася паглядзець на гэтага нахабнага шчасліўца. А потым я зразумеў, вам кепска? Так. Вам вельмі кепска. Ладно. Допустим, что далей? Далей? Ну, давайте пройдем, а? А хіба нам у одну дорогу? Ну, почакайте. Ой, пробачьте. Меня зовут Михась. А вас? Лара. Лара, дык завтра зноў на старым месцы, так? Ну, не ведаю. Лара, я вам не поспел сказать. Вы только ничего благого не думайте. Я кинорежиссер. Да не, я сапраўдны кинорежиссер, здымаю фильм документальный. Мне здалося, что вам было б про что сказать з экрана. Ну, як жывяце, чым цікавіцеся. Лара, покиньте мне на всякий выпадок ваш адрес. Волоха 3, 17. Чао! Чао.
Что знал на своим посту? Так. Так? Угу. Бо, вы такая сегодня незвычайная. Недобрый такой. Пробачьте, я вас покрывдить, мне здається. Здається. Угу. Ну, добре. Ну что, передумали меня сдымать? А, не-не. Просто я фотоаппарат не поспел взять. Ну, я так и думала. Да и час у меня не вельми. Праз паўгадзіны будуць званіць. Мне трэба да хаты, міжгорад. Ну, зразумела, и навальница сбирается. И якая навальница? Слухайте, Лара, вы не могли б завтра крышечку раней по обеде прыйсці, а? Ведаеце, пад'ехалі по парк Челюскінцаў, там фон во, што трэба. І асвятленне я заўсёды перш чым аператара зваць. Сам па магчымасці фота раблю, ракурс тады лягчэй выбраць. Ну, толькі калі ласкава. Апраніцься як учора. Добра? Экзотики не хапая. Зразумела, ладно, постараюся. Вы, Лара, вы, можа, завтра працуеце? У гэты час я магу паперу на працу напісаць, каб Да не адпусцілі. трэба, А? я нідзе не працую, меня выгнали. О, а за што жывеш? Бацька дае, ён у мяне добры, пра мяне не забываецца, я першым. Ладно, чао, ты спяшаўся. А, так, чао. Читаешь? Боишься час даремно потратить? Лара. Ой, Лара, какая ты сегодня ослепляйна пригожая. Боже, ничего подобного нигде не Ну бачу. Слухай, где ты достала такие? А прическа, мамуля родная. На тебя ж сегодня весь свет глядеть. Ну, нет, ты зерни, бачишь, кругом усе без памяти, ну голову стратили, коленок твоих. Постаралась. Зато есть что здымать, докладнее фотографовать. Ларочка, як ти добре. Усе розумієш, що мені треба. Лара, тебе цени нема. Ось Так. і добре. Не губляй час, Михась. Лови мгновенні, яны такі короткие. Так, ловлю, Лара. Ловлю. Так, є ще. Лара, а ну. Забавляйся, Ага. Михаська. На то и живем. Хочешь так? Сдыни меня. Ага. Ну-ка. Ага. А вот так. Ага, Ларочка, добре. А- Можно и а так? так. Ой, Ларочка, як гэта... Чекай, як гэта Давай, цудоўна. давай, Нет, Михась. тебе просто няма роўных, Лара. Забавляйся. Ну что там у тебя, усё? Не ўсё, Лара. Гэта толькі забавы скончыліся. І таму я цябе папрошу... Слухай, ведаеш, а ну-ка Што? глянь з-пад лба. Ага. Як? Так пойдзе? Прымаецца толькі прическу больш ускудлаць. Да нема нічога прасцей. Так, правильно. Лара, і не забывай глядзець з-пад лба. Лара, Разумею. не забывай. І Лара, больш жорсткасці, абыякавасці. О, гэта тое, што трэба. Так, трымацца? Ага, чекай. Так, трымай. Усё? Так? Не, Не усё. не ўсё, не. Мы цяпер пойдзем да людзей. Ты сярод іх павінна адчуваць сябе вельмі свабодна і лёгка. Ну, разумееш, нішто цябе не павінна засмучаць. Ты незалежная, бесклапотная і загадкавая. На цябе павінна звяртаць увагу. Лара, у табе ёсць нешта такое, чаго не маюць іншыя, зразумела? Так, так. Я усякой могу быть. Лара не манекен. Ну, цудоўна, і я так думаю. Хадзім? Не боишься, что сгубиться могу? Ну ты што, табе гэта зусім не пагражае. А раптам? Тады я ведаю, дзе цябе шукаць. Зразумела. Пайшлі. Лара, а ну-ка зерни. Ага. А теперь будь через того хлопца, ага. О, добре. Лара. Jeszcze, a? O, stój. Нарешті вирвалися.
Ой, ну і пекла. Угу. Здається, у тебе все. Так, усё, Лара, дякуй. Скончилася пленка. Так хутка усю пленку на мяне сапсаваў, і не шкада. Ты што, Лара? Магу запэўніць, фільм атрымаецца. Мгм. Ноччу друкую фоткі. Выберу, дзе ты там прыгажэйшая, а завтра о 12:00 прыйдзем сюды з аператарам. Ты глядзі на гэты час, нікому спатканняў не прызначаем, мы цябе каля танцпляцоўкі роўна ў поўдзень чакаем. Табе ж усё роўна у дзень ці ўвечары, так? Вядома, все роўна. Мгм. Цыгарет хочаш? Так, М. дзякуй. А за што цябе, дарэчы, звольнілі, калі не сакрэт? Была справа. Дзеці давялі? Ды не. Загадчыца за кожную дробязь чаплялася. Не тое сказала, не тое надзела. Як усё адно не ўсё роўна, у чым гаршкі выносіць. Такую характарыстыку накрэнзла, што хоць завтра ў турму. На сябе б паглядзела крахаборка няшчасная. Бацькі то цукеркі, то духі. Што ж, бацькі хочуць аддзячыць за выхаванне сваіх кіндераў. За якое выхаванне? Што яна іх выхоўвае? Толькі выгляд робіць. Ай, да што ж? Все роўна я нікому не веру. А бацькам? Бацькам і менш за ўсё. Што, сварацца? Бацькі даўно свая сям'я, дзеці, а мама за адчымам далі мне пакой, сядзі не высоўвайся. Халадзільнік заглянеш, гвалт. Што гасцям на стол падаваць? Так і жывём. У іх свая сям'я, у мяне свая. Значыць, самасцвярджаешся на вуліцы. О, вы як у райкоме загаварылі. Кожнага на сваю паліцу. У іх такая работа, у вас такая работа. Цяжкія дэбілы, выдатнікі, актывісты. Працаваць з кожнай катэгорыяй моладзі асобна. Ды я в учылішча інтэграла з адзнакай скончыла. А чого ж ты не захацела працаваць на інтэграле? Што, перашкодзіла што-небудзь? А тое, што сумна гэтыя схемкі бясконца паяць, вочы сляпіць. Пайшла нянечкай. Вольны ж час трэба неяк бавіць. Вы думаеце, мае сябры галота якая? Ды ў нашых хлопчыкаў стэрэасістэма японскі ў асабістым карыстанні. Відзікаў і шмотак замежных заваліся без фарцы. Ікры запаса на некалькі гадоў наперад. А на дачы карпаў разводзяць. Толькі вострых адчуванняў хлопчыкам для поўнага кайфа не стае. Для гэтага ёсць Лара. Ды я скончаны чалавек. Куды толькі не цягалі, чаго не шылі. Хлопчыкі пацешацца, пабрыкаюць на траўцы, як жарэбчыкі, і да мамы з татам падкрыюцца. А Лара, адказвай. Ну, сама ведаеш, не ўсе такія. Ды і час цяпер іншы. А, Усё ў тваіх руках. Колькі табе? 23, напэўна? 20. Ну вось, выйдзеш замуж, народзіш дзяцей. Не будзе ў мяне дзяцей. Вось як. Ладно, хопіць. Душу дзёрсці. Пра што хоць кіно будзе? А то перастаўляеш, як пешку, ідзі сюды, глядзі туды. Калі і заўтра тое ж, мог бы замест мяне манекен з вітрыны запрасіць. Ну, ты не хвалюйся, завтра гаварыць будзеш, як табе лепш растлумачыць. Не дэбілка. Паспрабую зразумець. Разумееш, фільм будзе не проста пра моладзь. Пра наша пакаленне, равеснікаў касмічнай эры. Ты не смейся, равеснікаў касмічнай Да я эры. не смяюся, гавары, гавары. Да неяк ты так глядзіш бы насміхаешся. Ну, ладно, Никось. Нас цяпер у кан'юнктуршчыкі ў дэмагогі запісалі. Са спачуваннем паглядаюць, маўляў, са школьных гадоў мёртвыя формулы паўтаралі, па ўказцы жылі, праўды не бачылі. А я табе скажу, мы з юнацтва верылі ў лепшае будучае, і цяпер верым. У нас у жыцці апора ёсць, моцны падмурак. І самі можам свае ідэалы адстаяць. Гэта вы, маладзейшыя, нават забаўляцца ніяк не навучыцеся. У аранжарэях дыскатэк выраслі. Ні гітар, ні віа. Бітлы пра што спявалі? Пра каханне, пра вернасць. Ой, а колькі ты за мяне старэйшы, а ўжо бач, пакаленне ў іх іншае. А можа і іншае. Ось твае бацькі пасля вайны нарадзіліся, а мае голад, смерць у дзяцінстве спазналі. Ага. І нас, дзяцей сваіх, так. Асабліва не бэсцілі, калі чаго не хапала, рохкаць пачыналі, дык бацькі сурова, у нас у вашым узросце і такога не было.
Зарабі, тады і купляй тыя джинсы. А ты вось сабе можаш дазволіць хоць месяц, хоць год не працаваць. Бацькі і магнітафон і шмоткі купяць. Адным словом, нахрыбетніца, ці як там у вас? Ты вось жартуеш. А я як за фільм узяўся, з кім толькі не сустракаўся. Ведаеш, калі хто шчыры, ён сваю справу сумленна рабіў і робіць, і з бюракратамі, коснасцю, кар'ерызмам змагаўся. І змагаецца, ты, канешне, не ведаеш, але фільм паглядзіш, пазнаёмішся. Мне абрыдлі знаёмства, я не хачу нікога бачыць, ведаць, не хачу. Кругом нахабнасць, бессаромнасць, разбэшчанасць. Хто толькі не чапляецца. Праходу не даюць, сляпнямі лезуць в вочы, у іх адно ў галаве. Боже, якая я пустая і нікчэмная. Колькі табе гаварылі пра гэта прама ў твар. І ты не крыўдавала, не абуралася. Ты лёгка і бесклапотна з такіх смяялася. Ты ведаеш, ёсць вельмі многа цікавых людзей. Вось, напрыклад, малады гісторык-археолог Сяржук Прывада. Ён у архівах такія дакументы адшукаў. Да драбнейц можа апісаць хоць які будынак старога Мінска. Сяржук кажа, калі адбудуем, рэстаўруем хоць самае значнае ў горадзе, аднавім сваю гістарычную памяць, адчуем еднасць сваю з тымі, хто да нас жыў і хто пасля нас жыць будзе. А галоўнае, самі зробімся лепшымі і дабрэйшымі, паважаць адзін аднаго навучымся. Паважаць? За што асабіста нас паважаць? За тое, што ў нас няма ні мінулага, ні будучага, што мы не помнячыя і не думаючыя. Ведаеце, за што нам так лёгка і проста? Таму што мы ні за што не адказваем. У нас свая мараль, па ёй мы і жывём. І напляваць, што пра нас думаюць, гавораць. Мы толькі для сябе, для задавальнення сваёй пошасці. А пасля нас хоць патоп. Не тое ты гаворыш. Слухай, Сяржука пантаны чалавек. Пісьмы ў розныя інстанцыі піша, подпісы збірае, раз нават пад бульдозер кінуўся, каб не зруйнавалі на замчышчы пласт, які археолагі не паспелі апрацаваць. Людзі тыя, што з Сяржуком, Лара, вераць яму. Вось дом Ваньковіча адстаялі. Жыў у Мінску такі мастак у мінулым стагоддзі. Хутка музей будзе. Ці вось другі мой герой. Мікола Цярпіцкі ў Афгане служыў. Ну ты разумееш, праз што ён там прайшоў. Пачне гаварыць, сапляком сябе апошнім побач з ім адчуваеш. У фільме, праўда, усяго не пакажаш. Мікола вярнуўся і год-два начных кашмараў не мог пазбавіцца, употай плакаў ад свайго бяссілля, запіў. А тут табе жыццё коціцца, металісты, рокеры, дафіністы. Мікола вечарамі хадзіў, хуліганаў шушару розную ганяць. Нейкага падонка самасудам пабілі і вельмі жорстка. Іх абвінавацілі, на шчасце ўсё абышлося, але Мікола не здолеў больш тут заставацца. У Сібір на новую будоўлю сабраўся. Кажа, можа, на новым месцы палегчае. Чаму я з нядаўняга часу не пазнаю вуліцы? Калісьці ж я яе любіла, а цяпер, як чужая, ўсё роўна стала. Іду да ўсяго абыякава, быццам не я гэта іду, а хтосьці мяне вядзе, сілком цягне за сабой. Як быццам пачварныя, нябачныя шчупальцы аблыталі маё цела і не вырвацца з іх абдымкаў, не ўцячы. А можа, ты не вельмі намагаешся гэта зрабіць? Можа, неумела і не умееш супрацьстаяць, неумела і не навучыў цябе ніхто. Ты была слабай, безабароннай, не падрыхтаванай да жыцця, і гэта выкарысталі. Божа, але адкуль такія бяруцца? Такімі ж не нараджаюцца, такімі робяцца. І хтосьці ж у гэтым вінават. Але хто? Дзе знайсці адказ?
У фільме Лара шмат герояў. Ну, гераіні таксама ёсць розныя. А самае галоўнае, мастак Алесь Няверыч. З яго пачынаю. Яго творамі скончыць хачу. Ён жа не проста жыць, працаваць. Ён тварыць пачаў у канцы 70-х і па маладосці, па непасрэднасці сваёй. Тыя самыя шматлікія юбілейныя выстаўкі, дзе сапраўды было шмат кан'юнктуры, свае шчырыя творы прыносіў. А яны як павесяць іх у зале? Дык яго творы, ну, з сэрцам прачутыя, адразу цьмянымі і невыразнымі робяцца. Але ж дасюль у інтэрнаце жыве. Малюе ў сырым вузенькім сутарэнні, дзе святла нават у самыя сонечныя дні не стае. А каб убачыць карціну цалкам, бінокль пераверні і да вачэй прыладжвае. Цяпер усюды групкі, фармалісты, авангардысты выстаўляюцца. Мітусня. Крык. А тое, што яны за адкрыццё выдаюць, не грэх і без майстэрні. Так, на кухні маляваць, а пра Алеся ніхто і не згадвае. І я ў дзяцінстве любіла маляваць. Я ніколі не прызнавала цёмных невыразных фарбаў, амаль ніколі імі не карысталася. Верыла, што ў жыцці заўжды перамагае светлы колер. Але аднойчы гэта было пазней. Расчараваўшыся, слепшы душой, я зблытала колеры. Цёмны прыняла за светлы. Не зважай ні на што. Самы шчаслівы чалавек той, які без усялякага выбару і мэты безразважна кінуўся ў плынь выпадковасці, абыякавы да таго, куды яго занясе. І я смела паплыла. Я была лёгка і весела, але мяне шпурнула ўверх. Які круціў мяне, шкамутаў, кідаў у чорную бездань і выносіў з дзікім шаленствам наверх. Калі вір заставаўся ззаду, мне ўпершыню зрабілася страшна. Гэта канец. Не. Знайдзі ў сабе сілы. Знайдзі, прашу цябе. Ты павінна знайсці. А калі не знойдзеш, тут твой канец, тут, у гэтую ж хвіліну. Я так часта ўспамінаю сваё дзяцінства, так часта. Мне так лёгка давалася вучоба. Якія шырокія інтарэсы былі, я прагла ведаў. Я столькі кругом цікавага знаходзіла для сябе, кім я толькі не хацела быць. Кім стала? Мае былыя сяброўкі па школе пры сустрэчы хваляцца. Ой, усё так добра, яны такія шчаслівыя. Света ў інстытуце вучыцца. Іра паважаны чалавек на заводзе. Наташа замуж выйшла, дачушку нарадзіла. А чым пахваліцца мне? Што я... Хто? Пра мяне добрае слово скажа. Хто? А ці ж яно мне ўжо і не трэба? Ці ж я зусім ужо і не чалавек? Ты слухай, Лара, слухай. Алесь Няверыч пра вялікія карціны марыць. Робіць эскізы, спадзяецца, займее майстэрню, адразу ўсе іх здзейсніць. Дык я да чаго?
Олесь недавно портрет мне показаў. Ну, ось як ты зараз, паводле горшых заходніх узораў, з выклікам гэткім апранутая дзяўчына, гараджанка. І адвярнулася яна ад гарадскога тлуму, углядаецца ў цудоўны светлы краявід з возерам чыстымі белымі лілеямі. Здаецца, прагне вырвацца з чужога яе натуры асяроддзя. Ведаеш, ты на яе вельмі падобна. І я падумаў, што калі спачатку ў кадры будзе партрэт, потым ты жывая, раскажаш пра ўсё, як мне зараз. Ну, пра загадчыцу, пра сяброў, ну, пра ўсё астатняе. Добра? Побачу. Ты настойлівы і такі, такі, як быццам ніхто тебе ніколі не крыўдзіў. Ты вось пра што? Хай сабе і так. А што тут дрэннага? Ты што? Не згодна ў чымсьці са мной? Не, чаму? Я зусім не пра гэта, я пра іншае. Пра іншае. Якое яшчэ іншае? Пра іншае потым. Потым. А цяпер слухай. Давай покатаемся, а? Давай. На халі-галі. Ці на суперы возім, а? Лепш на суперы. Михась, мне так страшно. Вось яшчэ! Ты што? Упершыню на суперы! Не упершыню. Але чамусьці сёння? Ты пэўна думаеш, я з баязлівых, таму табе страшна. Не, я так не думаю. Глеб, Это здорово, Лара, здорово! Михась! Резко вверх, потом резко вниз. Ты ж любишь острые отчувания. Люблю. Правда? При взлете замирает душа от счастья, при падении обрывается гемодитак. А коли так, это цудовно. У меня кружится голова. Слегку, правда? Ой, Легкое такое головокружение. Мы только уваходим мурашек. Эх, Лара, не бойся. Ну чего бояться? Страх боязливых шукая. Не, я не буду бояться. Ну вот цудовно. Азарт, он есть азарт. Лара, чего ты стишишься? Ты дрожишь? Лара, что с тобой? Я нічого. Мне добре. Ну вось, Ой, голова кружится. ось і вся радасць. Лічы, прыехалі. Шкада, што ўсё добра. Так хутка канчаецца. Шкода. Михась, мне трэба. Я хотела с тобой. Допоможи мне. Давай руку. О, у тебя такая холодная рука, Лара. Ну что ты, Михась, тебе здаецца. Ты просто перагрэўся на сонце. Ты думаешь? Кто яго ведае? Можа і так, а... Что, что-нибудь сур'ёзнае? Ды так. Лара, завтра сустрэнемся, як дамовіліся. Завтра про ўсё і пагаворым. Добра. Так што, да сустрэчы. До сустрэчы. Да завтра, Лара. До завтра, Михась.
Чао, Михась! Чао. Вам кого, молодой человек? Добрый день. Пробачьте, калі ласка. Паклікці Лару. Лару? Лару, я цэлы дзень яе шукаю. Яна дома? Дзе яна? Лара? Ну что ж, мне застаецца вас павіншаваць, молодой человек. А што? Вы трэці за апошнія 2 тыдні яе сябрук. А яна тут ніколі не жыла. Вы прабачце, я не той, хто вы думаеце. Я кінарэжысёр, я здымаю Лару ў фільме. А чаму ж яна ўсім дае ваш адрес? Помсціць? Помсціць? Ведаеце, моя дачка ў міліцыі ўсё сумленна пра яе расказала. Вось яна і прыдумала, каго не падчэпіць, да нас накіроўвае. Вы гэта яшчэ рана прыйшлі, а то і ў гадзіну ночы, і ў 2 бываюць дзверы ломяцца. Вы даруйце, можна пагаварыць з вашай дачкой? Можа, яна што ведае? Не-не-не, а я яе да бабкі адправіла, ну, каб не боўталася тут далет граху. А адресу Лары ў яе, як і ў мяне, няма. Ну што ж, прабачце. Молодой человек, а вы у милиции попытайтесь, там яе добра ведаюць. Михась! Михась, эй! Ты что, не чуешь? Где это тебя носит, а? Третий день шукай, ни на работе, ни дома. Я уже хвалеваться пошел. Тебе что, приклеили до этой лавки? На вось. Что это? Читай. Ну, я боюсь и у тебе разнявериться, расчароваться. Тому вырашила з'ехаць. Ды і сябрамі іначе ніколі не разлічуся. Буду знакаміты, абавязкова з'яўлюся перад тваім аб'ектывам. Салют, Лара. Гэта табе? Ну, а каму ж яшчэ не буду ж я табе даваць? Ну, зразумеў. Вось. Глядзі. Помниш? Тое самае? Угу. Яна. Яе, дарэчы, зовут Лара. Вось прямо тут, на гэтай лавачцы, пакінула мне пісьмо. Добра, што я хоць здагадаўся сюды заскочыць. Лара. Так. Теперь мне все зразумела. Ну, што табе зразумела? Што? Тое, што менавіта яе ты ўсе гэтыя дні рыхтаваў да здымкаў, а яна замест таго, каб прыйсці, взяла і з'як разнялася. Прабач мне, але такого со сваёй практыкі я яшчэ не припомню. Сюрпрызик. Ух ты. Пальчики оближешь. Я быў перакананы, што ўсё атрымаецца, што яна абавязкова прыйдзе. Обомлеть можно. Лепш ужо головы не дуры. Столько интриговал, расписывал, до шокового стану, можно сказать, довел. А дзеля чаго? Правильно, правильно я ўсё распісваў. Лара якраз тое, што нам трэба, я ўпэўнены. Вось толькі... Чаму яна? Можа, незнарок пакрыўдзіў чым? Можа, быў дзесьці неасцярожным, ну... Эх ты. Лысая твоя голова. Што? Па якому, уласна, праву ты на мяне наскочыў? Сам бы паспрабаваў тады... Сам? Калі б сам, дык сам бы за сябе адказваў. Ну, хай сабе, хай я вінаваты, хай сабе. Толькі ў чым я не магу зразумець да гэтага часу. Фу. Даруй мне, калі што такое. Такі ты. Не пра мяне размова. Што ты сапраўды?
Мне просто вельмі не падабаецца. Ну что тебе не подобается? Что? Вся гэтая гісторыя. Ну не догонишь я теперь. Што уцякло, то я не дагоніш, гэта праўда. Угу. Так і не трэба. Навошта? Ты хай собі. Подумаешь. Знойдем іншую гераіню. Ну, не сышоўся ж на ёй клінам свет. А такі час шкада дарма патрацілі. Знайсці-то мы знойдзем. Толькі гэта ўжо будзе не Лара. Лара адна. На ёй якраз, як бы ты не адмаўляў свет, клінам і сышоўся на ёй. Ай, зноў ты за сваё бярэшся. Не ведаю, за сваё ці за тваё. У адным упэўнены, нічога чужога, не нашага быць не павінна. Ты, можа, думаеш, у мяне з ёй што было, ці, можа, я... Эх, Міхась. Мне вельмі шкада, што ты галоўнага не зразумеў. Вельмі шкада. Прабач, пайшоў я. Сергей, Прабач. Позвоніш мне, я спяшаюся. а як жа... Сергей, у нас же... Ну, пакуль не ведаю, сустрэнемся, тады і пагаворым. Сергей, ты ж ведаеш, як у мяне абмежавана з часам. Мне... Ведаю. Ты просто вымушаеш мяне. Стары, так немагчыма. Я папярэджу, магу зазлаваць, а там... Ну... Глядзі сам. Толькі не шкадуй потым. Дамовіліся. Сергей, Падумай. Добра, падумай. Захочаш знайсці мяне, знойдзеш. Ведаеш дзе. Бывай.